Ці можна спачатку вызваліць чалавека, праз памілванне ці іншым чынам прызнаць, што ён мае поўнае права быць на волі, і зноў адразу ж кінуць яго ў турму? На якой падставе? На якой падставе ты, як бараня, разваліўшыся в фатэле, вырашаеш, дзе яму, Міколу Статкевічу, быць, калі ты яго ўжо вызваліў? Можа, ёсць нейкі адмысловы закон? Ён скора памрэ? Ну, судзячы з тых кадраў, што мы бачылі, ён цяпер, пасля 5 гадоў катаванняў, выглядае значна здаравейшым за цябе, хоць розніца паміж вамі меншая за 1 год. Як думаеце, ці змог бы сам Лукашенко заставацца 4 гадзіны на памежным пераходзе на адкрытым паветры у вертыкальным стане, без мерседесаў, аховы і службаў пратаколу? І колькі б змог